ну што, вітанне ўсім. Мы павярнуліся. Так, гук падаецца мікрафона і гульні таксама є. Так. Афанасі, вітанне. Гэта што, святочны стрым з днём нараджэння? Хай гульні будзе цікава, жыццё яшчэ цікавейшае, ды грошы, каб мне гэта жыццё гульні заўсёды забылі. Ці былі? Увогуле, чаму гэты святочны стрым? Таму што ў тэлеграме ў мяне стаіць тое, што ў мяне сёння дзень народжання, а гэта не сапраўды так. Вось. Таму што мяне задзяўбаў гэты тэлеграм, які запытваў маё дзень народжання ўжо некалькі гадзін. Ага, папаўся. Вось, я таму просто паднаціснуў, што першае было на увазе, бо каб ён больш меня не запытваў, і я не хочу свяціць свой сапраўдны дзень народжання. Вось таму я так прыбраў гэты момант. Так, і вітанне, Афанасі Бомж, завітвай к нам у госцікі, побачым нашага сабаку і гэтак далей. А што тады яшчэ у тебя ёсць такі файны one month subscriber badge? Ты што, оформил подписку на канал? Ты што, здурнел? Это было у тебя, тебе подаровали тебе. Так, ёсць, мне падаецца, гэты наш гульня Sea of Thieves. Так, наступным тыднем абздольным прыехаць, калі што. Ну вось, завітвайце, будзем рады вас бачыць. А ў госцікі можем там усё гэта абмеркаваць, як вы сустрэлі Новы год і так далей. Кацярыне прывітанне. Вось, а мы ўжо выйшлі на працу і спрабуем тут як-то балансаваць з тым, чтобы рабіць стрымы і гэтак далей. Трохі тут адпачываць, знаходзіць якісьці вольны час. І вось так мы і зараз жывем і працуем. Ось у нас по планах працягнуць квест Sea of Thieves. Давайте я пачну, пакуль яно тут будзе вантажыцца, загружацца. О, файна. А як так? Ой, файна, што на гэтым, на ютубчыку як-то зрабіўся лайаут. Не трэба, як незручней, каб глядзець у чатик. Добра. Калі штосьці будзе не працаваць, вы пішыце мне, бо я не ведаю, тут, мне здаецца, з наскоку гэты пачаўся. Опа-на. Sea of Thieves series will be offline from Tuesday, чацвер, з 11. Добра, сёння што? Сёння серада, мне падаецца, гэта сёння не датычыцца. А завтра мы не збіраемся. Файна. Так. Нам трэба легенду гэтага Мілі працягнуць. Все ж таки даць другі шанец. Так, это вось мод. Так, я чую чамусьці некалькі гукаў чамусьці. Все, зразумеў чаму. Вось, так. Поехали тады. Запрагаць наш гэты карабель. Што яшчэ вам распавесці. Сёння таксама будзе выходзіць відэа з нарэзкамі по Белтвічу, як за апошні тыдзень. Я рабіў сёння скончыў першую частку, бо за апошні час зрабілі шмат гледачоў нарэзак з кліпчанскімі розных стрімераў, і я сабраў гэта за сёння. І таксама выйдзе яшчэ ў пятніцу другая частка. Контенту шмат, падаецца, што вы зможаце гэта пабачыць на канале.
По плейлисту, хто не бачив, раю поглядіть. Так, як тут увогуле все відбувається. Апошнім разом, мне падаецца, мы скончылі першую частку гэтага... Ой, тут заўсёды было так, што прасіўшы мост. Першую частку гэта квеста з Melee of Island. Сёння мы зможам паглядзець іх 3 часткі зараз. Другую частку. Можа нам будзе болей зразумела і гэтак далей. Дарогі. Так, дарогі ВРВ, як справа, дзякую, што завітаў. Мы сёння трохі працягваемся з гэтымі нашымі піратамі. Так, ну шо, як тут я там. Я трохі адчыняю ад гэтага шалёнага всякага шалёнага гэтай хуткасці ад працоўнага тыдня майго першага, бо я шмат часу не працаваў. Зараз паспрабую знайсці баланс. Калі чытаць нарэзку, па нарэзкам, мне падаецца, там ужо ёсць заскедуленая прэм'ера, яна адбудзецца амаль што праз паўгадзіны. Праз паўгадзіны будзе. Калі тое, што ты мне даслаў, я там уключыў, можа быць не ў гэтай часткі, бо яшчэ ў пятніцу будзе другая частка па Белтвічу, па твічкіку. Завітвай, глядзі, падаюся, тебе спадабаецца. Вітанкі Лакі 6608, зігзаг, прывітанне, ты не праходзіш больше Telltale остров обезьян. Я праходжу, вось зараз мы сёння будзем працягваць іх гэта праходзіць. Telltales, вось дзе нашы гэты легендов о Melee Island, мы сёння будзем працягваць Start Telltale. Чакайце, тут дзесьці быў The Quest for Guybrush, Start Telltale. А дзесьці был чекпоинт, тут не, где уже все не зніклі. Вось гэта мне павінна, вось мы хацелі бы Quest of Guybrush гэта паглядзець. А што калі націсну тут? Ён кажа мне, што чамусьці не захаваліся гэты чекпоинт, я так не разумею чаму. Ну мы вось гэта хацелі паглядзець, працягнуць. Вось мы будем працягваць вось гэтую частку. Так. Гуд, твой асабісты дырыжбобель паляціць у наступную пятніцу, не ў гэтую, а ў наступную. Зразумела, бо гляджу пра дырыжбобель, дзякуй, што ты мне нагадаў. Як будзе час наступным тыдні, тады абавязкова завітаю, пагляджу, як ён выглядае. І буду файна гэта... Идите салоду там с дедом Максимом, падаецца, ты мне абяцаў разом будем. Ты включаешь песни на стриме, я включаю с Epidemic Sound песни, калі зусім у нас по губкам бяда. Так что я гэта рабіў, хацеў замовіць вядомую літоўскую песню Ара Бібіс. Ну гэтага яшчэ пакуль няма на гэтым. На стриме з таго, што можна было б інтэграваць, напрыклад, там які Spotify на гэтую конт. Але мне падаецца, што калісьці у будучыні гэта я зраблю, бо зараз мне трохі незручна, але можа быць наступным як рукі дойдзець з гэтай інтэграцыі па Spotify, я зраблю абавязкова і зраблю так, каб для гледачоў на Твічы будзе слыхаць на гэтую музыку, можна будзе замаўляць. Мне падаецца, Ватафака у него файны гэты там сервіс зроблены і ў Жагрэлі ён працуе. Сабе таксама хачу зрабіць, тады можна будзе штосьці замаўляць, можа праз поінты на стриме, калі гэта будзе такі вось, кажу, калі гук будзе не мяшаць геймплею. Вось, а так пакуль будзем цярпець з гэтым. Давайте тады паглядзім пакрочым. А як тут увогуле чамусьці тут Void to cancel. Mysterious Grimor has arrived from the Sea of the Damned. Sometimes it comes. Speak with Капітан Кейдж. No? Я памятаю, што мы тады спілкуваліся з Гутарылі жанчыне, яка казала, што вяртайся, калі там
Я там гэта парашаю з Кейбрашем і яму мозгі ўправлю, каб ты змог з ім пагутарыць. Ну давайте тады пачнем глядзець. Wasn't expecting to get a package. Ну вот 3 часткі тут кажуть, так? Guess Mojo works in mysterious ways. Told me everything I need to know. So now, if Threepwood is trapped in his own little fantasy land, Ну нічого собі, віншую з 10 only way he'll ever agree to come back here. чергою з стріками Should be here in на just a каналі. few. Дякую, Верве, що завітуєш. I hate it when he does that. Captain Capsize has been gracious enough to inform me of all you've discovered. It seems that Guybrush's current predicament is no accident. I still believe that Guybrush can become the legend he wishes to be. He has many more adventures ahead, but first, we must free him from the clutches of his old foe. The Chuck's a pompous old blowhard, but he's still dangerous. And if Threepwood is out of the picture, he'll go after Elaine next. Ah, yes. I understand he has something of an infatuation with her. That's one way of putting it. Anyway, the book also says there's a way to snap Threepwood out of whatever LeChuck's Дякую, done to him. Верве, тебе добра Then it seems помацавацца ў time мацоўні. is right to return Набыць to the sea of the damned. моцныя вялікія банкі Allow me. і прывабліваць дзяўчын туды. І адпачыць. Так, што ты Only кажаш тут? Guybrush knows how to reach LeChuck. You must do whatever it takes to make him see the truth. If I were you, I'd start by visiting the island's House of Mojo. Something tells me you're already expected. Так, ну вось яны кажуць, што працяг вось. Ну я зноў включыў гэты партал. Вось так гэта тут працуе. Мабыць, чекпоінты даюць, калі ты хочаш працягнуць тую вось частку, яны так падзялілі, і тады вось зараз, калі зайшоў, тут уже няма сэнсу, так? Па гэтаму квестбуку, ну, не бачна гэтага прагрэсу, але, ну, якімся чынам, мне падаецца, маглі бы гэтага пазначаць. Ну, зараз другая гэтая кніга, і такім чынам мы зараз вярнемся на той ж самы востраў, і там вось быў гэты сёркал, мне здаецца, шацёр, і будзем тады глядзець, што як ён кажа, пірат гэты, што нам трэба даведавацца праўду, як да LeChuckа гэтага, ці як гэтага пірата завуць, шкелета прывіднага, каб ён нам распавёў Гайбраш пра тое, як да яго дакрочыць, так? Як даўно ты пачаў гуляць? Так, я пачаў гуляць, мне даецца, у Seas and Thieves амаль што, не ведаю, месяц. Тут я як навічок у гэтым всім сусвеце, і мы вось зараз глядзім, як у Сола тут паглядзець на гэтыя квесты, якія тут ёсць. Ну, нам цікава тут паглядзець, як гэты сусвет зроблены. Ну і таму, што гэта не плеерові, як-то плеер супраць плеера, так? Гэта увесь сусвет зараз, ну, цяжка без каманды, гэта ўвогуле тут якісь-то кампетитив супернічаць і гэтак далей. Мы просто вось атрымліваем асалоду ад якойсь гісторыі, якую зрабілі тут распрацоўшчыкі. Ось, таму зараз тады будзем крочыць да вострава. Зноў. І спадзяюся, што будзе менш затыкаў, як мы ў першай кніжцы спачатку глядзелі, у гэтай часткі пойдзе як-то больш гэтае смузлі і файна, і плаўна. Ось. Лакі 608, вось такі у нас сёння правы. Паглядзім, як яно пойдзе. І пайдзе. Так, давайте, можа, пакуль там кроч карабель, я можа штосьці ўключу паслухаць, калі там на фоне, хай будзе тут штосьці гуляе з Epidemic Sound. Вас трохи не раздражняла, так,
Треба підкерувати трохи. Так. Накеровуємося. Ну і крочим. Можно было, конечно, вот квест почать, але не уже как бы выдвигаться на корабеле. Покуль бы докрочили до порталу, он бы уже там отчинился. Так, меня трохи волнами, хвалями гэтыми мой курс сбивается. То зараз на скалы налетим. То відпочиваємо. Після тяжкого дня. Летим. Ось так покуль. Так, а що у нас там? Ну, як завжди, мені подається, тут по ежі все дефолтне заходить. Не вельми приємно. Ну, як єсть. Засюди море якось мутне, покуль крочим до арки, до порталу гэтага. Куди зараз пливем? Ну, зараз пливем вон туди, ось туди, вон. На гэтае зеленое святло. Гэта тое, што нам пірат гэты прывідны адчыняе на гэтыя квесты. Не ведаю, на ўсе квесты ці ён гэта робіць ці не. Вось нам надо туды як-то потрапіць і не разбіцца. Не раз'ючыцца в гэтые все месцы. Можа там будзе іншая кат-сцена, якая нам трохи яшчэ гісторыю гэтую пра гэтага Гайбраш, падаецца, ці як гэты капітан Шчотка, ці як гэта перакладаецца, пра яго гэты паску, там гэтую паску попал у своих думках и ніяк не змог выбрацца праз тое, што там, здаецца, шлюб у яго быў жонкай, і вось ён там зараз пакутвае у гэтай бясконцы часе на том востраве. Цікава, вось мне таксама, вось мы зараз тут. Будзе новая частка ці не, ці гэта будзе працяг? Типа аўтор. Вось, это яго карабель, а ён з іншага боку зараз падплыў. І мы там ось гэтыя матросы, марачкі, шкілеты якісь чамусьці. О! Hello, excuse me? Вітанне. So sorry to bother you, but the captain would like work. Гэта лічак, не? Well now, look who's back to meddle in my affairs. Ye must be even more stupid than Давайте проберемо. Threepwood belongs to me now, and that's the way he likes it. Ye can try and talk sense into him until you're blue in the face for all the good it'll do. But while ye waste your breath, I'll be doing as I please on the Sea of Thieves. But I can be merciful. Once I'm running the place, if ye swear an oath to follow the orders of your nefarious new pirate lord, you could become richer and more powerful than you've ever dreamed of. I'll leave ye
to consider my offer. І вони зараз со мною гандлюють, хто застанеться тут за головного у Sea of the Thieves, ці як це? І гэта одна і та ж плоть гэта глічак, гэта і ёсць наш Private Pirate, што не зразумеў тут. По гэтаму лору. Будем зараз глядзець. Ну, може тут можна бахнуть по... А, уже все. Це шла така сцена, добре. Зараз у будь-якому випадку, мені подається, докрочим до острова. І знову привітання. Ну, привітання. Трохи не падабаецца, што калі вось я буду, мне падаецца, не скончу, напрыклад, гэты акт і гэтай кніжцы Depths in the Caribbean, тады зноў будзе патрэбна, падаецца, вось гэтыя все кат-сцэны глядзець зноў, плыць, і гэта вось не дае гэты праскіпаць, не зусім зручна з гэтага боку глядзець той ж самы контент, які ты ўжо бачыў дагэтуль. Але як ёсць. І зноў гэта Мілы Айленд. Зараз паглядзім, што там змянілася з нашага апошняга нашай апошняй сустрэчы. Ой, файна, што ёсць гэтая зброя, якая можа дабліжаць, каб тебе не трэба было свідчыцца на трубу. Можа, не памятаю, як тут. Ось так, так? Набліжэйша да... Прыблізвае гэтыя все прасторы. Трэба трохі па гэтай ветразі прыбраць зараз, каб мне умацацца у скал зноў. Што так доўга ты прыбіраеш? Патроху зараз будем крочыць. Вітаю, Альсіш Бро, як справа? Вітаю, дзякую, што завітаў, як сам. Мы пачалі працаваць і вярнуліся на працу, і вось сёння у нас першы стрым на гэтым тыдні. Мне падаецца, стрымы будуць больш увечары. Вось мы на гэтым робім нашы... О, так не трэба, можна не трымаць такім чынам, каб якорь кінуць. Гэта я толькі зараз даведаўся. Як сам, як твои справы? Так, Лаки, как тебе гульня? Тебе падабаецца не? Што падабаецца, што не падабаецца? Мне падабаецца, што тут увогуле, ну, не занадта, як бы, графіка такая комплексная, цяжкая, яна такая даволі прыемная, з майго пункту гледжання. Падобна, если хтосьці гуляў на Team Fortress, гэта такі, я не ведаю, як Overwatch падобны, але ж такі динозаврны гульня, таксама там падобная графоній ад Valve. Вось, а так падабаецца, што тут можна, вось ёсць даволі вялікі сусвет з востравамі, шмат чаго можна рабіць з тым, чтобы знаходзіць скрыні, куфары і гандляваць з местнымі піратамі, марачкамі. Вось. Не падабаецца, што ёсць дзесьці вось доўгія кат-сцэны, і дзесьці вось па захаванню не зусім зразумела, але так у большага вроде выглядае неблага. Мне вось тэматыка марскога падарожжа падабаецца і цалкам вось прываблівая, пакуль нават трымаемся ўжо 2-3 тыдні. Графіка так. Я таксама падабаецца, гляджу прыятную, і ты згодзін з гэтым. Ну вось. Так. І я не глядзеў яшчэ ўсе квесты, але вось першы даволі цікавы атрымаўся. Нармалёва я практычна скончу перакладаць файлы TXT, потом буду перакладаць файлы RES і адзін медыафайл, якам ёсць украй эфір. Ну вось, ты ўжо як сапраўдны беларускі
перакладчык ужо працуеш, як шмат ужо хто робіць, але гэта ўсё роўна недастаткова. Ну, дзякуйце вялікі і малайца, што гэта працягваеш з краю эфір. Калі выйдзе гэты пераклад і беларусізатар, можна будзе тады яшчэ пагуляць у беларускай у беларускай локалізацыі. Очень доўгі касцэны, но они цікавы. Ну, ось так. Мне падаецца, што тут у этой гульне нават есть плюс, што ты можаш свічнуцца таксама на расійскую мову і больш кантэксты уяўляць, але мы тут практыкуем нашу ангельскую мову, каб больш навучацца тут і разумець, што тут адбываецца, можа якісь словы сабе, якісь тэматыка больш марская. Так, што тут адбываецца ўвогуле? Ну, тая ж карчма, мне падаецца, тыя ж самыя людзі, і вось на гэтым на першай кнігі, калі мы квест выконвалі, то вось спіць гэты чал, які адказаны за Clock Tower, гэты таксама вось сядзяць квасяць. Тут гэты наш, вось мы тут гэтыя квесты все зрабілі, і на гэты наш таксама кук, ён зараз працуе на кухні. Ось, нас тады што зараз? Я не ведаю нават, што там па квесту. Што у нас кажа наш квест гэты ўвогуле зараз? Гримор Mysteries Moji, Truth Wait. Праўда, яна чакае дзесьці ўнутры. І так, мы можам пайсці да крамы зараз, дзе мы скончылі гэтую першую кніжку. Падаецца, гэта можа быць лагічным, і зараз да гэтай гаспадыні зараз прыйдзем. Fate has brought us back together. I regret I could not summon you sooner, but things work differently in the Sea of the Damned. Вітання, It took вітання. some time to devise a brew that will bring Guybrush to his senses. A potion that can convey the truth of the pirate life must be concocted using emblems of true pirate courage. The only way to acquire such things is to undertake the 3 legendary trials. Now that you have met with the legend of Monkey Island, I sense the pirate leaders may be willing to indulge you. Speak with them in the scum bar, then return to me. I'll be working on a drop of something special to help you on your way. Так, гэта, як тебе зовуть? Карина, так, Карина ці Корина. Яна нам кажа, што трэба ось легендамі паспілкавацца, пагутарыць у карчме зараз і потым вярнуцца да яе, то есть якусь-то інфармацыю мне павінны распавесці. Ну, давайте зайдем. А з кім тут трэба? Ну, тут есть коп у нас, і гэта хто з іх з легенды? Ці вы ось зараз? Red Leader. Давайте поглядим, ці змянілося штось. Oi there. Welcome back to Melee Island. Ну ось новыя дыалогі пайшлі. Кажа, што ён сустрэў губернатара Гайбраша. Вось зараз будем тады перакладаць, чытаць. Дайце тады сябе гэты перакладчык зраблю, калі там, здаецца, уже як так рабілі файна. Давайте пакуль тады глядзець першыя If you're версіі. referring to that rumor about LeChuck, I still don't believe a word of it. But some folks are suckers for a good story. Так, где там мой пераклад? Так, калі ты ссылаешься на гэтыя чуткі аб лічакі, так, ну гэта я зараз сам уже перакладаю. Я ўсё ж не веру ні адно слово з гэтуль, але ж некаторыя гэтыя з каманды, яны як-то цябе засасуць просто, ну, каля для добрай гісторыі, так, каб пачуць. They say that LeChuck and his crew assailed the governor's mansion, hoping to take revenge against the legend of Monkey Island. Так, яны кажуць, што Лічак і яго каманда, яны асэлт, мне падаецца, гэта хвацілі губернатарскі маёнтак
надеючы, што гэта атрымаць revenge, помста супраць легенды of Myken Island. Ну, это Guybrush, не появится легенда of Myken Island. 60? No, 70 pirates, each of them 8 feet tall, with eyes that burned like the flames of perdition itself. 60, не, 70 было піратаў, якія кожны з іх быў па высоту 8 фітаў, з вачыма, якія гарэлі, падобны пламеню of perdition. Perdition, я не ведаю, гэта што за слово, но мы в сэнсе разумелі. Ты очень хорошо знаешь ангельскі, ну не так, чтобы вельмі, але мы тут вось пробуем навучацца, каб вось, ну, тут амаль што спачатку было цяжкавата, бо тут па тэматыкі марской цяжка, ну вось слова шмат ужываліся, і вось мы And one by one, the legend of перекладаць. Monkey Island cut them all down, tearing the last to pieces with his bare hands, as he stood atop a mountain of broken bones. Так, Broken Bones. А ёсць у мяне, чакайце, дзесьці было гэта прыкладанне па перакладам па УКР, каб было бы хутчэй. Пу-пу-пу. Capture... Чаму я заўсёды гэта не кладу ў праграму, калі я заўсёды гэтым карыстаюся? Зараз. Ну-ка. О, пайшло працаваць. Так, і на пераклад. Так, що ён кажа? Ён кажа, што і адзін з адным легенда Малпага вострава паклаў іх усіх, а апошняга разарваў на кавалкі голымі рукамі, стоячы на вяршыні гары з паламаных костак. Вось такі вось пераклад больш файны і па кантэкстны. This is pretty good story. Гэта вельмі добрая гісторыя. Well, as I say, I don't believe a word of it. Ён кажа, што ўсё роўна не верыць ні аднаму гэтаму слову павествавання гэтага апавядання. Так, я сустрэў гэтага нашага губернатара, які там сядзеў трохі разблытаны, таму што ён тут як у турме. Oh, really? And I suppose that now you've had your fun, you'll be wanting to try your hand at the fiendish new legendary trials and prove you're a real pirate. Так, і ён кажа, што сапраўды, мабыць, цяпер, калі ты ўжо нацешыўся, захочаш паспрабаваць свае сілы ў падступных новых легендарных выпрабаваннях і даказаць, што ты сапраўдны пірат. You should speak with the pirate leaders in the next room. Let them know that you've got the governor's blessing, and they might just agree. Ой, і он кажа, што вось тебе трэба пагутарыць гэтымі з лідарамі піратаў у наступнай пакойчыку. Гэта вось 3, якія сядзяць зараз, і даць ім ведаць, што ты атрымаў благаславенне ад губернатара, і яны тады пагадзяцца, што тебе дапамагчы, так? Ці далей тады? As for me, I'd love to know. Did you get a look at the governor's memoirs? Does he happen to mention me at all? А як што да мяне, я бы хацеў ведаць, ці ты атрымаў, ці змог ты паглядзець на гэты губернатары мемуары, так, memoirs, ці там ўсё ж такі мяне згадалі ў гэтых мемуарах, ці не? А я нават не прачытаў гэта, так ён кажа, не чытаў. Well, I'm sure he'll not forget his old friend Mancom. Why, we've known one another since the good old days. Я ўпэўнены, што ён не забудзе свайго старага сябра гэтага Манкуба, яго. Чаму? Потому што мы как бы ведаем адзін аднаго з тых добрых дней, так? I suppose I'll just have to cross my fingers and wait. Maybe another grog or two will help me pass the time. Ну, і ён будзе трымаць гэтыя пальчыкі скрэжнутымі, так, што і чакаць, калі верагодна, адзін
гэты грок ці кубачак гэтага пойла, і ці два яны змогуць дапамагчы яму скаратаць гэты час. Зразумела, што ты яшчэ тут... Так, ён запытвае, ці губернатара, ці вот этого Гайбраша ахоўнікі яны сышлі. They are. And no one seems to know why or where. Esteban's telling everyone they were wiped out by LeChuck's crew of ghost pirates. Так, тут штосьці трохі паскладаней. Ён кажа, што яны зніклі, ніхто, здаецца, не ведае чаму і куды. Эстеван усім распавядае, што іх вынішчыла каманда прывідных піратаў Лічака. Ну, вось у папярэдняй серыі да нас вось яны прыйшлі і пыталіся, ну, здаецца, яны гэтых прывідных піратаў аховы ці забілі, ці што з німі здарылася. А што гэта будзе азначаць для горада, бо яны там кантралявалі якуюсь-то частку, так? Well, I can't say they'll be missed. Things seem to be carrying on just fine without a bunch of bureaucrats throwing their weight around. Так, а ён кажа, што гэта ўсё не... Я не магу распавесці, што бы я прапусціў. Так, я не скажу, што па іх буду сумаваць, за эти справы і так ідуць выдатна, без кубкі бюрократа, які любілі павучаць і ціснуць аўрытэтам, так, аўтарытэтам. Ну, гэта сапраўды так і было. If you ask me, things have actually improved around here. The stores have fresh supplies, the circus is coming to town, and the clock tower's finally keeping time. Ну і калі ты мяне запытаеш, ён кажа, што ўсё ж такі рэчы яны былі палепшаны такім чынам, калі сышлі гэтыя ахоўнікі. Крама, яна абнавіла свой гэты інвентар, гэты свае рэчы. Цырк, ён з Камінг-ту-Таун прыехаў да горада. Ну, мы бачылі, дарэчы, цырк там, таму што гэтую лакацыю можна было пабачыць. Тут можна было, конечно, каб распрацоўшчыкі яе скрылі, а так мы ўжо як бы праспойлерылі нам троху гэты момант. І гадзіннікі, гэта вежа з гадзіннікам, яна пачала паказваць час, так, Find the Keeping Time, ці захоўны, ўжо час ўжо паказвае. And it's all thanks to the legend of Monkey Island. І ўсё гэта таму, што з падзякай да легенды Малпавага вострава, то бишь Гайбрашу. Але на саму справу гэта мы ўсё зрабілі, ну. Так, і я сустрэў якую странную ледзі ў горадзе. Ці пра Карыну ён запытвае ці не? Purveyors of potions, vendors of vexing victuals, Во, and the гэта слово only shop пайшлі. in town that sells those biscuits I like. Так, што тут у нас пераклада? Гэта будзе міжнародны дом Моджа, пастаўшчыкі зелляў, гандляры хітрамудрымі прысмакамі і адзіная крама ў горадзе, дзе прадаюць тыя пячэнькі, што мне так падабаюцца. Тут пра кукіс бісквітс, ага, ну добра. The governor's guards shut the place down shortly after they arrived and banned all sale of magical ingredients. А вось гэтыя ахоўнікі ад губернатара, яны зачынілі гэтае месца дагэтуль хутка пасля таго, як яны прыбылі, гэтыя гандляры, і забанілі ўсе гэтыя продажы іх і магічных інгрэдыентаў. Now that they're no longer around, I suppose it'll be back to business as usual. Так, ён кажа, што яны павярнуліся цяпер да таго, каб гандаваць гэтымі рэчамі, калі іх ужо няма навокал. You'd do well to stay on the owner's good side. They say she can stare into your future. Так, ты бы мог бы там вось застацца як owner's good side, на добрым гэтым баку. Яны кажуць, што яна может нават прадказваць будучыню, так, кенстер інтоці глядзець, заглядваць у будучыню, мне падаецца, так гэта перакладаецца. Ну, добра, ён нам распавёў гэты рэчы, які нам былі патрэбны. Падаецца, вот толк, вот коб, ён таксама будзе проста мычаць, казаць «ай», і тут будзе гэты рэкляма з якога-то сервісу.
у цій затівці якоїсь то додаткової гульні, яка лум. Aye. Так, він, ну так, це так він, то правда так і казав. Tell me about Loom, він буде казати про Loom, а ось щось нове, це ми ці зустріли ти легенду у Monkey Island. А, так само це було, ми так само про це запитували. Ну добре, тоді тут нічого нового по лору не буде. Ну що, вітання, пірати-лідери. Давайте з вами What туди brings you гутарити. back to our table? Чому я повернувся до вашого стола? Бо я зустрів губернатора, і я готовий до того, як Undertake взяти за тріалси, якісь тріалси для речі. The governor granted you an audience? Well, this changes matters. The legend of Monkey Island doesn't waste his time with pirate wannabes. That may be so, but nobody's gone through the trials in an age and lived to tell the tale. Then it'll be their funeral, and all the more grog for us. Very well. With the governor's blessing, we shall begin the three legendary trials. There are 3 devilishly difficult trials every pilot must undertake, inspired by the legend of Monkey Island You must master the sword. and the art of thievery. And the quest. The what? Treasure hunting, you sea urchin. We've been doing this for 33 years, and you're still as clueless as ever. I have a very short attention span. You must prove yourself in each of these 3 areas. Swordplay, thievery, and treasure huntery, and gather proof that you've done it. We prepared some documentation to help you on your way. You can always ask us for advice. It's the least we can do for making the legendary trial so confoundingly impossible. Now your first task will be clearing away this accursed fog. A fella can't see past his own beard out there. Well now, if it's cursed fog you want clearing away, I happen to have considerable experience in that regard. There was a time at Sailor's Grave where all were waiting. Опана. Very well. Ye must return to the Mojo shop and lay your hands on a mystical brew to dispel that infernal mist. That all? We could have told him that, you dim-witted decoration. Everyone's a critic. Так, я ще тут розповідали, але не хутко так переклав, але може таким чином мне дойдуть 3 таски якісь, каб ось атрымаць гэтыя 3 трыалы. І першая частка гэта вярнуцца да Карыны, каб мне трэба прыбраць гэты фог. Сла, у тебя без ДВГ, что ты скотч? Ну, у меня на самой справе могли дагнаставаць з ДВГ, але гэта не было подтверджено. Але так, я чамусьці мне падабаецца вось у гульнях просто крочыць, но я не думаю, што гэта з ДВГ цалкам. Пабачце, калі гэта трохі тусніна вам памяшае глядзець контент. Вось, тады зараз я не ведаю трэлсы, што гэта трэлсы, распавядайце мне вы, калі вы пераклалі, разумелі болей лепей, чым я. Я так опана. Так, трэжар мап, якісь на 1000 песаў. Чакайце, песы-то аднавіліся ці не? Зараз пойдзем тады да гэтуль, да гаспадыні Моджы, да Карыны. Я просто пагляджу, ці ў гэтых скрынях аднавілі ли песы. Падаецца, не павінны быць бо гэта было б зусім тады не смешна, не цікава. Ну давайте яшчэ скрыню-то адчынім. 1000 песаў можна было б знайсці. Добра. Спадзяюся, што не будзе песаў аднаўляцца. Пабяжым тады да той крамы, і тады нам Карына распавядзе, як прыбраць гэты фог, і там, мне падаецца, той шклет штосьці намекаў пра якоісь-то могілкі, дзе, не ведаю, можа гэта, конечно, дакладна, што нам штосьці павінны мы будзем зрабіць. Вітанне. Do you bring news? І вітанне ж патэйта.
Ты прынёс навіны, я ось атрымаў гэты дазвол ад піратаў лідараў. Цяпер мішан ці хто? You are undertaking the 3 trials? Excellent. Then you'll be needing this list. I have foreseen much that will aid you in the trials. Even in his slumber, Guybrush will be able to assist you. Які песі тільки UFL. Ну так, PS. PSO я пам'ятаю. О, тут, конечно, вспомнив, що є PS. Я пам'ятаю, як це було звалося з UEFA, а тут ще був PS, или як так, ще якийсь футбольний емулятор. Верни кубок. Який? Тебе? Ні, ти що? Ну, мені подається, що ми повинні ще розгуляти, як вернусь. Та уголь, мені подається, поширати треба у UFL, як кубок був все правильний, а не это, містичний і у наших думках. Що ти мені дала? Ти що? Ти мені щось дала, а я тільки... чекайте. Ну, айтемси, це ж саме букс. Return to me when you are equipped for the 3 trials. Without silver, you must use other means to acquire what you seek. Without серебро ты повинен использовать інший сенс значення, щоб отримати те, що ти шукаєш. Я нічого не зрозумів. Яны мені ще не подобаються гэты гульнік, вони щось дають, я чомусь гэта ніколи не бачу, і гэтых наступстваў, што ўвогуле мне даюць. Куды мне зараз ісці? Зразумелі? Я не зрозумів. Тая ж самая книжца, тыя ж самыя квесты. Можа мне трэба пайсці куды зараз? Ну-ка, што вы мне распавядзеце зараз? I remember undertaking the trial of thievery myself. Wound up in jail for a spell, but it was worth it. Trial of the Сівері. Сівері гэта хто крадзе? Зараз чакайце з перакладам тут каб было разумець. Памятаю, як праходзіў выпрабаванне зладзейства, давялося на які час апынуцца ў турме, але яно таго варта было. З кім выпрабаванне зладзейства гэта будзе. You can't just steal any old treasure and call yourself a true pirate. Таким ты не можешь просто выкрасть старые гэты трежер скарбы, так, и позвать себе, и назвать себе сапраўдным пиратом. We want you to procure a very special item. The same idol snatched by the legend of Monkey Island. Якийсь-то айдол треба може It знайти. used to be hidden in the governor's mansion, but now it's in the hands of a shifty ship salesman named Stan. Ён дзесьці быў сакрыты у памесці у маёнтку губернатара, але зараз ён у руках Shifty Ship Salesman, Shifty, гэта які сменны шип, Shifty, які крочить Salesman, name Stan, Stan якийсь. He uses it to lure curious pirates out to his business. Ён выкарыстоўвае Curious, гэта цікавасці зараз. Ён выкарыстоўвае гэта, каб завабліваць цікаўных піратаў у сваю справу. The man's a born swindler, дякую. and all the threats and bargains in the world won't faze him. You'll need to make him think he's got the upper hand. Так, і гэты што-то там зараз нараджэнне чагосьці там. Гэты чалавек прыроджаны махляр, і ўсе пагрозы ды годы свету яго не спалохаюць. Тебе трэба прымусіць яго паверыць, што менавіта ён трымае верх. Што? Всё.
Ну, пакуль зноў не зразумела, здаецца, щось я пропусціў гэтак далей, але зараз тады будзем... Падаецца, што трэба вось ісці да... Яны казалі 3 месцы там быў якісь-то. Не? Так, тут нічого нема. Будем тады інвестигейтить, будем тады шукаць. А у тебе что тут? Резерв, якісь-то айтемы высіты. Резерв, мне падаецца. Резерв гэта для мяне. Гэта я першы раз не пабачыў, але там былі таксама, падаецца, статуэтачкі, якія даюцца за праходжанне. Таму яны резерв. Гэта treasure map. Трэба з тобой спілкуватися. Gold's no good to me. If you want to buy something, you need to cough up pieces of 8. Preferably not literally. Nice pirate, my con pouches empty, collect trade for your map. Вось, мне кажется, што... Мне падаецца, што можа трэба вось гэты treasure map здабыць. Але у меня увогуле колькі песаў-то... У меня увогуле песаў-то нема. Давайте тогда пойдем да меншыны, паглядзім, будем гэтую лакацыю... Паглядзім, што змянілася з апошняга раза. Так, тут адчынена. Тут наш сядзеў гэты капітан Кока з сваім гэтым чалікам. Так, пабеглі да меншына, паглядзім, ці штосьці змянілася там. О, там, мне падаецца, павінен быў выйсці Белтевич Compilation. Дайте я просто погляжу, ці не набыту или часом. И все ж таки там на месте премьеры праз... ну все, мне здаецца, ён павінен быў выйсці. Хто не глядзеў, паглядзіце, ці калі у вас будзе час вольны, мне здаецца, вам будзе цікава. Можа нават і смешна. Я стараўся як мог. Так, ты что, адпачываеш тут? Pickpocket Guybrush. Это обшукать трэба, так? Так, Storage Chest Key Discovery. Так, мы штосьці знайшлі, а дзе іх выкарыстоўваць гэты ключ? А, вось. А, не, гэта не гэты. Мы знайшлі ключ. Examinate... О, а гэта вось кніжца, якую запытваў гэты пірат, які распавядаў, ці напісаў для Гейбраша ўспаміны для яго таксама, ці ён успомніў яго хронікі. Тебе трэба спачатку пачакаць для таго, каб пачаць іх чамусьці. Я зараз не магу гэта прачытаць, каб ён скончыў. Так я ключ знайшоў, куды? Use door. Ну, гэта просто звычайныя скрыні. А, вось storage, вось гэта тут ён. Що тут? Pick up Captain Inkwell. Inkwell, гэта што? А, это чарніла, мне падаецца, не? Place. І ці дапісаць не трэба яго мемуары самому, каб ён тут вызваліўся. Чарнільніца. Вось, чарнільніца. There is nothing to write with. Треба що, пяро знайсці? Виглядає, що так. No autographs. Ніяких аўтографаў ён не дае, ніякіх подпісаў. Ну, добра, добра. Гэта якась, мне падаецца, падказка з гэтым. Давайте тады далей крочыць. Не чыняецца нічога. Тут мы атрымалі люлей ад прывідных гэтых шкелетонаў, ці яны атрымалі люлей. Што тут? Я ўвогуле не памятаю, што я тут абыходзіў з гэтага боку. А тут нават штосьці нават можа і знайсці. Забаркадавана. Может, тут нічога і няма. Выдатна, пабеглі тады уверх. Можа, там можна спусціцца ў тую частку лакацыі, дзе гэты цырк. Цырк прыехаў.
Клоуны засталіся. Выдатна. А у церквы нічого не змянілася. Ну, было, конечно, цікаво, каб хтосьці вось якийсь там пастор з'явіўся ў церквы, ці епіскоп, можа быць, а тут нікога нема. Грошы такі самы не паклалі. Дайце грошы. Грошы няма. Це правда жыцці, што грошаў няма. Давайте яшчэ ў гэты закуточак збегаем, каб удакладніцца, што там так там нічога не з'явілася. Пёселі забралі, пёселі збеглі тады. У гэты бок. Нічога не змянілася. Добра. Тады далей бадзяемся, бяжым, крочым, пярдзім, ляцім, свясцім. А вы що тут? Hey, I remember you. О, ды щось нове Did you дають. get the governor's autograph? Я тримав ти губернатора автограф, ха-ха-ха-ха-ха, він каже. Я шукаю спрятаний скарб. Hey, you're in luck. The guy with the coat over there sells treasure maps. Ну ось вони кажуть, що може шукати його, такий намек робить, що мені потрібно ось 1000 песов десь знайти. А може я заработаю ці як це... Ну ось мені може дадуть, коли я там у циркі попрацюю, ці що, може гэтай нагоди. Ці ёсць якісь-то Dangerous Creatures I should know. Dangerous Creatures — гэта істоты, які небяспечныя, так? Ці пачвары, і про якіх я трэба ведаць. Not anymore. There used to be a troll guarding the bridge, but the governor put up a sign and he went away. Так, больш нема. Калісьці быў якийсь-то трол guarding the bridge, троль якийсь-то, ён ахоўваў мост, але губернатор ён put up, яго закінуў на знак якийсь, і ён сышоў кудысьці у цемру, я не ведаю, кудысьці сышоў. Put he went away. Сышоў. Так, і... Нічога так шмат не кажеш, так? Nope. Nope. Чи щось додатково ти мені не розповідеш? Let me guess. Another pirate wannabe looking for easy answers. Well, let me tell you something. We love pirate wannabes looking for easy answers. Тут так само і лор якийсь цікавий. Гэта месца яно вельмі вялікае, якоюсь самае хуткае шлях да таго, каб азірнуцца тут, аглядзець усё. Мне падаецца, што мы запытвалі, а я запытваў пра тое, чтобы ён паглядзеў да майго, за маім карабелем. We may be pirates, but nobody's gonna commandeer a dinky little... If you decide you want to upgrade to a larger model, you can visit Stan's previously owned vessels over at the Bay of Melee. О, про Стенус мені каже. Previously owned vessels over the Bay of Melee. Upgrade to larger model. А що He's це? the most successful second-hand ship salesman on the island. Though that's probably because he ran everybody else out of business. Несмотря на то, что он, вероятно, сошел, he ran everyone else out of the business. И он киданул, типа, не he ran everyone else, ті когось киданул. І так далі. Добре, я не хочу зараз пояснити. Then you've come to the right pirates. We know pretty much everything that happens here on Melee Island. Хто самий ось моцний файтер на Melee That'd be Айленді? Governor Guybrush, of course, but nobody around here would be foolish enough to challenge him to a duel. Other than the governor, Губернатор мені каже, що... They don't call her the Swordmaster for no reason. Ёсць, я бы распавёў, што гэта Карла, і they don't call her the Swordmaster for no reason. Чамусьці яны не кажуць, што яна мастер мяча па якойсь прычыне. Lives way out in the forest and doesn't care much for visitors.
If you find her and she decides you're wasting her time, well, you may not come back. Она кажется, что она здесь живе у Лесі, і яна doesn't care much for visitor, яна не клапоціцца аб той, хто яе наведаю. Калі ты яе знойдзеш, яна вырашыць, што you're wasting your time, ты просто яе час будзеш губляць, то есть я не хоча з тобой нават будзе гутарыць, і ты можаш нават не павернуцца, бо яна цябе заб'е. І ўвогуле так. Зразумеў, мне здаецца, можа гэта мне спатрэбіцца, каб атрымаць больш песаў. Як я магу свае гэтыя It's been a скілы? while since he last came to town, but Captain Smirk's been known to take pirate wannabes under his wing and teach them the ways of the blade. Капітан Сміркс. Хто гэта? But if you don't have a worthy weapon, he'll laugh you right out of his shack. And believe me, he is not a man you want to be insulted by. Ён кажа, што калі ў цябе не будзе, падаецца, зброі якоїсь, ну, каб з ім можна было спарринг зрабіць, ты нават ён тады на цябе вукам не гляне. Але калі ў цябе няма годнай зброі, ён просто высмее цябе, выкіне свае халупы. І павер мне, гэта зусім не той чалавек, якога варта пакрыўдзіць. The general store might have something suitable for you to train with, but it won't come cheap. Так, в РВ павярнуся. Той момант, калі натоўп шкаляроў хацеў бы заняць мой бенч для жыму лёжача, але яны ссыкуюць і ходзяць навокал. Ну, канешне, калі такая машына, як в РВ, вы з ім будьце асцярожны. Але баяцца загаварыць з баралатым чэлам, які важыць 93 кг. Нічога ты важыш. А які ў тебе рост? Бо у мяне трохі я увогуле-то заплыў тлустам, і у мяне зараз 182. Ну так у тебя нормалёвы рост, мне падаецца, з твоей вагай. Вось, бо у меня рост 176, і я уже важу, мне падаецца, 88, я трохі уже перабраў, і у меня не мышцы там, а тлуст. Мне трэба таксама уже як-то сябе браць у парадак, але ты стартны мужчына, я тебе распавяду. Такім весам, здаецца, можна яшчэ там трохі там подтягнуться, і увогуле будеш прихожу на вёсцы першай. Так, General Store might have something suitable for you to train with, but it won't come cheap. Так, яны кажуць, што мне трэба вось гэтую шаблю набыць. Зараз паглядзім, як яна каштуе. Ты згубіўся, can find opponent to spar where can find, ну там мне распавялі уже з кім, з каким-то скёртам. Так, а куды? Пачакайце, а дзе гэты стор быў? Мне трэба 7 кг яшчэ скінуць. Ну вось. Там яшчэ падсучышся, лучше больше палон. О, вітанне, дзед. Вітанне, дзед. Мне трэба вось гэтая зброя, так? О, 995 песаў трэба. Чаму так дорага? Мне падаецца, што да гэта для 45 амаль, што мне было цяжка знайсці. Ты кажаце, што трэба вось там 1000 якая сидзі. Роберт Чикін нават зараз каштую. А у першай кніжцы вы казалі, што я не магу гэта набыць. Цікава, навошта мне гэты Роберт Чикін? Cannot afford this item. Як не магу набыць. Гэта. І гэта я не магу набыць. Welcome back, Fancy Pants. I hope you brought more money than last time. Who is base fighter? Gunpowder Fuse got any more? I'm low on funds. Do you offer credit? Так, кредит. Давайте спытаем про то, ці ёсць у него спецыяльныя якісь для мяне прапановы на то, чтобы я мог набыць, напрыклад, тую зброю для спаррингу. As a matter of fact, I do. I'm trialing something I call Boskov. Buy one, shipmates get one free. It's a way to encourage pirate crews to buy my wares. Так, глядзім, што ён тут нам кажа. На самой справе так, я якраз выпрабоўваю тое, што называю Boskov. Купі один, а суднаход сябру достанецца бесплатно. Суднаход, нічого. Купі один, а суднаход сябру достанецца бесплатно, бескаштоўна, здаецца, бесплатно. Это такі спосаб заахвоціць пірацкія каманды набываць мой тавар.
Таким чином, кожен у команді може взяти of their own, свій щось особливе, особисте. Oh, you're a quick one, aren't you? You just reached out and hit that nail right on the head. Пу-пу-пу. Так, а ти зможеш, здається, цей текст може пошкоджений. Ага, почекайте. Було не зовсім скопіровано. Добре. А ти ж Паркіга ось так протягнув руку і трапить просто у яблучок. Ось так видатно переклав мені чат. This seems awfully generous. Well, my stock of mighty pirate swords haven't exactly been flying off the shelves. I'm sick of tripping over them. Take their own, це типу кожному своє, так? Добре, зрозумів. Дякую, Варлиш, там прикладом допомагаєш. Добре, мой сток Mighty Pirate Swords haven't exactly так... Давайте ще раз тут самохутку перекладемо. А що ти там мені ще писав? Типу грошей не хапає, типу effort гэта дазволіць набыць типу бабак не хапае, а калі рангам не дарос, то будеш not eligible. Ага. Ну что ж, мои могутные пиратские шабли зусім не разлетаются с полиц, я уже стомился спотыкаться об кожные 5 хвилин. Добро? I wish pirates still cared about the 3 trials. Then I could make some space in my storeroom. А я бы хотел, чтобы пираты все ж таки были... Як-то шкода, что пираты уже не надо клопойпацца про 3 выпрабаванні, тогда я смог бы нарэшце вызваліць крыху месца ў сваім складзе. Ой, добре, складана тут якісь-то офферы, шмоферы, можа после якоїсь-то гутаркі ці якоїсь івентам не все ж таки разблокуюць, каб я гэта штосьці набыў. Давайте, може, тады далей побяжим по наших справах. А мы хотели бы пойти побегчы, я б хотел бы на гору гэтую збегчы. Ты ж, Кары, нам нічога не хочеш распавесці? Знікла вы зараз, бачыце, падайшоў да дзяўчыны, она хутка телепортавалася со стола. Хоп, хоп. Ось так. Return to me when you are equipped for the 3 trials. Without silver, you must use other means to acquire. Добре. Каже, вяртайся до мяне, калі набудзеш гэтыя 3 трэлсы. Ой, файна, файна. Так, хлопцы стаять. Грошей нема. Ой, ну і пакуль мы тут, можна было так само на вежу бы заскочыць. Глядзеце на вежы, штосьці змянілася. Там ўсё ж мы ж не супыняліся і уже тады пабеглі бы далей. Ну что, тут адчынена, не? Зачынілі вежу. Ну добра. Добра, выдатна. Пабеглі там на гару. На-на-ні-на-най. Так, там п'ють. Ну на гэтым востраве, мне падаецца, мы ніколі не бачылі, калі быў бы дзень. Зараз заўсёды ноч. А про які туманы наказалі? Ці про той туман? Трэба было прыбраць. Файна, файна. Бяжым. Бяжым крочам. Так, чайкі гэтыя шалёныя там лятаюць. Ну, они такие шалёные, бо не кричать так моцно. Бо, звычайно, не кричать. І спрабуюць як-то скрасці вашу ежу, калі вы там на пірсе там гуляеце. У вас ёсць штосьці смачнае, у вас якийсь-то портовый город. Тады хавайцеся ў бульбу. Так. Бяжым. Ці дзед тут таксама там мальчик чуть не згубіўся тут. Ого. Вышыня якая. Якая вышыня? Так, не падыходзім.
Бо прийдеться знов туди бігти. Вітання, дід, як твої справи? See here, I don't have time for chit-chat. I've got to keep watch, especially when there's a pickpocket sneaking around in all this fog. Нема часу, як ми там ляси точить з нами. Йому треба глядеть, глядеть кудись, especially коли pickpocket sneaking around in all this fog. Pickpocket, я не веду, хтось там, коротше, у тумані. Щось pickpocket. Ну, не ведом це слово, тому не будемо перекладати. Тепер питання. Питання, чи дозволено мені зараз ось прийти сюди, чи ні. А цікаво. А я просто думав, що мені щось тут дозволять сюди зайти, а мені таким чином не дозволяють. Тоді виглядає так, що ми щось не зробили у вёсці, так? Добре. Тоді вертаємося. Він не має покуль ідею з гэтым, може треба ще з куком погутарити на гэты конт. Тоді побігли туди-сюди, глядеть. Что там все ж таки отбывается? Ага, выдатно. И скорочать там так само нельзя. Дякую, гульня. Что нас не телепортуешь на... Куди нам? Видите, що там? А там участка ось яким-то корабель, який... Привіт, наприклад. Може нам так само туди відчинити шлях. Може не кажуть ось про гэтый туман, каб позбавитися з яго, каб можна було у другі локації тут бегчы і так далей. І... Да колькі можна вже, да, што гэта я зусім? Тому що тут тяжко праз гэты ўсе сцежкі праходзіць, небяспечна. Небяспечна, знакаў ніякіх няма. Увогуле тут якаясь бяда з гэтай магістралью. Міша нават грокай не бахнули. Ти-ти-ти. Так. Ну, будем тоді глядеть, що тут треба робити. Сюди. Ось. Так. Ага. Ага. Карга ми там знайшли, це було в той час. Тут нічого. Ну, поїсти чогось. Так, той атрубон згубив притомність. Увага. Увага. Swill out me sockets! It's good to see you again. I don't suppose you've seen Murray on your travels? Так, добре тебе бачить знов. I don't suppose, я не думаю, що ти побачив Марой. Ти бачив ти Марай, гэта який був, нам допомог тоді гэты квест зробити. Ён каже, що твоя сольна кар'єра ўжо не працуе. I've been trying my hardest to insult every last filthy, devious, amoral crook who stops by. But it's just not the same by myself. Я не один тут, Murray always так? had what you might call a natural talent for verbal abuse. I hear he's taking up insult coaching as a full-time job. Что у нас инсалт каже? Инсалт это что?
Образливі жарти. Добре. Що це інсалт, завжди я зблитую з інсультом. It's not as daft as it sounds. A really hurtful remark can't be just the thing to throw an opponent off balance. I'd offer to teach you the basics, but my sword's stuck in my belt, which is holding up me pantaloons, which are keeping my legs nice and warm, wherever they are. Такі жартики пішли про сворд у животику. Были так, може Кок щось нам розповіді? Not so fast. I don't know where you've been, and I really don't care. But if you think you can just waltz back into my kitchen, you can think again. You turn up late for work, you don't wash your hands, you use up all my best ingredients. Worst of all, you feed my prime steak to a bunch of mangy mutts. And if there's one thing I can't stand, it's people who are kind to hungry animals. You're fired! Таким чином ён запомніў тое, што мы зрабілі апошнім разам, і нас ось зараз звольніў з працы нашай. Окей. Такі нават нам нельга і нам не дазволена ось нават зараз грок гэты напаўняць чымсьці. Што нас песілі? Гэта 3 monkey head. 3 малпавы галавы, гэта цацка, яна ўжо як-то аблабызана пёселем нашим. Шости тут уже пошел в каких-то тупик. Так-то я не разумею тогда, что нам тут робить. Они казали, что у лесе там с кем-то спарринг якийсь, але я не могу ніяк туди дойти. Может, треба на корабелі по нашим проплыть туди в гэтый часу. Мне сапраўды я хотя бы набыть хоть That's a map to the legendary lost treasure of Melee Island. Only one in existence. If you really are a pirate, you won't want to pass. Конечно, я не пройду мимо для гэтай мапы, яка на мне распавядзе про скарб. Gold's no good to me. If you want... Nope, the Tri-Island Chamber of Commerce specifically banned gold-based transactions. I heard there was this one ship where the crew... Well, anyway, only authentic silver pieces of 8 are legal tender on Melee Island. Я чуў, што быў якісьці карабель з каманд, дзе была каманда, у любым выпадку толькі Authentic Silver Piece of 8, толькі то бишь якоїсь серабро гэтай песі 8 яны легальны, каб можна было гандляваць на Melee Island. І дзе я магу... ну гэта таксама то, што мы чыталі. Come back when you got something to spend. А я не споглядаю, де можна взяти гэты песі. Before you ask, I'm fresh out of stuffed toys. Де ти так найспарит? Will I trade for your map? A trade? I don't think so. The only maps in town that are more valuable than mine belong to the legend of Monkey Island. Maybe I could be convinced to accept a chart from one of the governor's adventures. That'd be worth a small fortune for me, and a map for you. The shelves in that old mansion must be packed with all kinds of treasures. Next time you're in the area, see what you can swipe. The shelves in the old mansion must be packed with all kinds of treasure. Так, а гэта цікаво. Так, а чому що зламалося чи? Не зламалося. Так, зламався ОКР. Почему? Бля, на третьем подходе на руки думал, что отвалится. Ну, гэта ж мы ж... Гэта сенс... Як-то не сенс, а гэта тое, што робіць нас мацней, каб усё мы праз гэтую боль, праз пакуты перадолевалі, і такім чынам адбываўся гэты рост. Ну,
як гэта сапраўды кажуць якісь-то вось чэлы не бодибілдеры, а як гэта, ну гэта пафасныя гэтыя ўсе рэчы, што трэба прайсці праз пакуты, так? Ну я не ўпэўнены, можа просто трэба тэхніку на трохі падмацаваць, можа таксама там лепей не так цяжка пойдзе з гэтым. Так, а я там хацеў перакласці зараз. No pain, no gain, вось, так. Вось, ладно, тая думка. Паліцы ў тым старым асабняку мусіць завалены усялякімі скарбамі, а наступным разам, калі будзеш побач, паглядзі, што там можна прыціснуць. Ну, таксама якісь-то як-то намёк на тое, што пайсці да Мэншана і ўсё ж такі знайсці штосьці, што можна будзе прадаць. Давайте яшчэ да Мэншана бегаем. Ну, я там нічога не бачыў цікавага. Цікава, што калі бы тут было перакладзена яшчэ на беларускую мову, было бы более, мне падаецца, зразумела па кантэксце, а так і тупы хлапчук дзеравенскі. Таму не так хутка прасоўвайся в гэтых квестных всех момантах. Так, я абышоў, так? Я абышоў гэты зараз маёнтак. Тады давайте пойдем яшчэ ўнутр. Заглянем да гэтага нашага гайбраша, чаму ён тут такі неадекватіш, квадратіш. О, put outbook. Нічого собі. Яшчэ put outbook. Так, що відбувається? Examine leak the silver spoon. Что? Якась там серебряная лыжка. Leak. Leak это что? Это смакчи лизать, ці як-то? Якая-то автобиография написана кемсти. То to clear use of the finer things in life. Хто зрозумів своє бытие, як это what is a waste good ink. What is a waste good ink. Хтось потратив на гэта чарніла, так? Silver Spoon гэта карабель хутчэй за ўсё. Silver Spoon? Ну, верагодна, що так, так. Я ўсё гэта, падаецца, літаральна гэта пераклады раблю. Зараз почакай. Это все за вытрату добрых чарніл. Так. В біографії написано кімсі, хто відавочна призвичаюся до розкоші, якая шамарната добрих чарнілів. Типу, дарма витратили. А, ну ось так, return to book. Pull out the book. А, це ти pull out і ти розважаєш на конт, що це за буква. За бука. За книга. How to care for bookworms. Як позаботиться об книжных этих червях. А книжные черви это те, кто любит читать книги, так? Ты ничего не можешь взять в этой книжцы, потому что большесть с листов яны были съедены, так? Добре. Можна ось гэту. Час, калі я blew up лічан, калі я падарваў, так, лічанка. Ось гэта цікава. Аккаунт, бухгалтер. An account written. Бухгалтерія, яка була написана гейбрашем, детальна, якая his first, перший гэты падарожжа да Monkey Island. Штосьці там унутры мы можем знайсці. Ну-ка, так, ноутбук. Опа, ну, бачите? Вітанні. Якийсь тесія чарт. Хто гэта? Кап, фат, буті. Ну, гэта мы памятаем. Wreck of the Month, Monkey 36N 90 West. О, гэта месца якоїсь.
Панеслася. Якаясь там мапа. Гэта што, квеставы прадмет ці які? Ой. Безумная малпа. Wreck off. Wreck, што як перакладаецца wreck? Типу кніга про то, як змагацца з чарвямі ў кнігах, типу палову кнігу з'елі. Вот бачиш, я добра атрымліваецца вось з перакладамі, я так само так хочу. Надо курсы ангельские под якусь на C2 ці якусь англамоўную краіну на прымышы завітваць. Ці больш у англамоўных вольным гуляць і гэтак далей. How to make invisible ink. Як зрабіць чарнілы небачнымі. Useless. Useless, таму што ўсе гэтыя лісты, яны нічога не напісаны, але гэта такі таксама жартик не павінны, так, быў. Так, яшчэ ёсць якісь тут? Знаменитые пираты Quotation. Што Quota ведаю, Quota гэта як жнішкі уже. Breakout не ведаю. Nothing about courses not supplies dwindling. This book contains some serious omissions. Ну так само, штось тут не тое, што трэба было б знайсці. Давайте глядзець. Всё? Падаецца ўсё. Все гэта былі кніжцы, каб захаваць якуюсь там мапу. Тут таксама ёсць. Bad puns for bad pirates. Puns гэта што, як перакладаецца? Разбурыўся, wreck-out разбурыўся. Якаясь там безумная мапа дзесь затанула, можна было б знайсці якусь карабель, не ведаю, там зараз паглядзім, што за мапа. Dozen of cringe indices pirates puns. Puns, вось цікава, што гэта. Давайте перакладчык, каб я не гадаў тут. Ці ВРВ хутчэй за мяне зараз прыкладзе. Десяткі піратскіх каламбураў. Панс. Ты как панч, толькі панс, можа каламбур. Ад якіх сорам бярэ, лепш паставіць гэта назад, а то яшчэ, не дай Бог, прачытаеш штосьці з гэтага. Вось цяпер ведь, што панс гэта каламбур. The very hungry megalodon. Гэта дзіцячая кніжка, мілая, але не то, што патрэбна мне зараз. Што такое мегалодон? Пачвара якась? Shipwrecks of our century, якісь-то зломаны векавой, вялікае зламанне, не ведаю, як гэта перакладаецца болей. Давайте таксама перакладчык закінем хутенька, каб быў гэты пераклад. Вычарпальны каталог знакамітых караблекрушэнняў ад шалёнай малпы да тлустай гускі. Падаецца, што гэта кніга давно ніхто не раскрываў. Добра, ось гэта Unbridged History of Cheese, якісь-то таксама тут жартики, ось гэта ўсе жартики. Мы купляем шмат якісь-то жартоўных контентаў, тыпу дзе яны там затанулі. Не, гэта астанкі караблёў нашага стагоддзя. Ага. Дадаткова кінуць на гэту кнігу кароткі позірк, каб зразумець, наколькі небяспечна нудны яе змест. Tedious гэта нудны. Так, нудны. Tedious. Или dangerously tedious. Небяспечна нуднасць. Бачце, якія прыгожыя словы. Мова евангельская. Каліграфія для пачаткоўцаў. Не, ну, тут таксама жартик, што нават наколькі ты моцна не будеш намагацца зразумець, што там напісана у гэтай кніжцы, бо там гэта ўсё роўна каліграфія. Файна. І вось гэта Shading Desires of Natural Things. Так, гэта трэба лепей гэта пакласці у
у адваротны бок. Добра. З гэтым сілажы кніжным, у гэтай кніжнай шафе мы нічога такога не знайшлі, так? Правильно, пенс. Баюся, чтоб штосьці не згубіў, не пропусціў. Ну добра, тогда мы штосьці знайшлі. Ой, што гэта? Пікап в written quill. Што гэта? Вось і знайшло, з чым можна было бы пісаць. Put place written quill. Something can be signed. Штосьці можна падпісаць. А мы можам падпісаць гэтую мапу тут. Выглядае, што гэта вось как раз такі сюды кладецца. Ну, выглядае, што не так. Ой, Алексей, я заебаўся весь день на працы читаю, пришлю на стриме, тут перекладай. Ну все, так ты не перекладай, уже там же тут есть перекладчик, мы праз яго будем. Ну, калі у тебя, конечно, есть натхнение, я тебе не забараняю, але просто ведай, что я удзячны тому, что ты все ж таки так заебаўся на працы, яшчэ ў мацоўні, і яшчэ ты малайчына, і я не ведаю, як ты все паспяваеш, і такі умны хлопец. Вухоль, скала, машина, и мне б таким быть так само. Ось, тебе просто повага, поважение и ведай, что все девчины будут твоими. Ну, может не все, но я просто, коли на стості глядите у записи на моем канале, хтось буде глядеть, шукаю беларускамоўнага хлопца, а коли ты, конечно, не пошлюбованы, уже у тебя нема дзяўчыны, чтобы яны на тебе звярнули увагу. Вось, так, штосьці can be signed here. Так у меня нічога нема, так? Мне трэба яшчэ якісь ліст несці. І браш. Ты спіш яшчэ? Адпачываеш? Давайте штосьці, можа, яшчэ я тут могу знайсці. Тут я ўзяў. Тут гамон. Може з мапи пайсці до того чела? Ты юрист у Литве? О, так файно. Буду, мені тут знайомі юристи будуть. І коли я юрист, навіть тоді зрозуміло, чому ти так ведаєш добре ангельською. Бо ти, наверное, по праці тебе потрібно. Ти можеш і литовською так само ведаєш. Має сталий побит. О, так ще й сталий побит у тебе. Так вогалі, так ти тут усе свої гэтыя карти уже все раскрыў. Так ты права, гэты завидный жаних. Так, давайте тады. У нас застаўся яшчэ якісь-то прадмет адзін, якога мы не знайшлі. Штосьці. А дзе тебе мне то знайсці гэта штосьці? У меня вось увогуле я у Польшы живу. У меня толькі часовы побыт. На ПМЖ яшчэ далёка. І да ПМЖ у Польшы увогуле тут складана зараз. Зайшоў з 4 тузоў, ну мне здаецца, там яшчэ не 4, а іх больш. Болей. Так, больше не бачу. Мне падаецца, што заўсёды так будзе зараз. Дзесьці штосьці не даглядзелі, і дзесьці гэты яшчэ якісьці рэч квеставая дзесьці схаваная. Куш так кніжку зараз не адчыніў. Добра, давайте, можа, з гэтым, я просто з мапай гэтай збегаю, да. Збегаю до гэтага, до нашага адляра. Так, дзякую, што выкарыстоўваеш гэты рэвордсы. Вітанне, вітанне. У меня ось есть мапа, тебе не патрэбна? Fancy Pants. А можно до тебе? А подчекайте. Ну тут мы были.
Так. Куди зараз? Gold's no good to me. If you want to buy something, you Так, нового нічого не розповідають. Ну, далі чомусь гэтую. Тут я бачу 306 градусів Норс і 90 Вест. Гэта... як гэта ўвогуле? Ну, гэта бы, калі я б сышоў з гэтага... калі б гэта у Sea of Thieves з гэтага моря злыдняў, я бы знайшоў гэтае месца, а так зараз увогуле не разумею, як туды можна было б даплыць. Ну, пашліце яшчэ пагрукаемся на маёнтку гэтым. Куды ісці? Бо калі две рэчы вось мы знайшлі, ось павінна ж было быць і трэця рэч дзесьці побач. Ну, калі б я, конечно, рабіў бы квест, каб не пакутвалі. Пачакай. Чакаю. Як? У тебя есть думка, куди нам треба? Glance, Unbreakable History of Cheese. Раз, два, три, 4. Больше нема 5. 5 книжек. Сенж. Паўночная широта і ўсходняя даўгата. Ну так, я разумею, що там ось намалявана. Просто ось тут нема... Ми ж у якоїсь локації зачинені. Ось тут зараз, ну, якби знаходимося. І ўвогуле тут нема арыентыру на конт гэта Мілі Айленд, куди ось зараз плыть. Калі б там ось былі ось гэтай широты і даўгата, ось гэта, тоді б было зразумела, но я пакуль не разумею. Take a seat. Давайте посядзім. По 90 градусов Норс, гэта экватор, і атрымліваецца 36 градусов на ўсход. Ну так. Ну, калі гэта так, тады трэба зараз увогуле, ну, праз выходзіць гэтага, праплыць кудысьці, так? Паглядзець. Ну давай, добра, калі у боку мапы павінны быць лічбы. Давай тады я зайду на карабель, зараз паглядзім, ці ёсць якісь там мэч ці клю з гэтага пункту гледжання. А гэта мне падаецца, што можна нават сюды заплыць на карабелі. Climb ladder. Тут нема нічога? Нема нічога. Ну добра. І калі па гэтай мапе ўсё ж таки можна кудысьці даплыць, давайте паспрабуем. Ну я не упэўнены, но пакуль больш у нас добрых ідэй на гэты конт няма. Ці мой там карабель гэты? А, дзе мой гэты карабель? Ну, то я разумею. Ну так, зараз паглядзім. Справді так, это... Здесь штосьці затонуло, може ми там можем нанести штосьці. Так. Ring the bell. Вось. Вось, калі мы просто ў море зліднем, то вось была бы мапа. Конкретна мапа, куди вось плыть. А зараз тут немає, ми виходили не ведаем, у якой частині ці ўвогуле, дзе мы зараз... Яшчэ ёсць рэферэнс адносна лакацыі. Та вось гэты, падаецца, востраў, ты маеш на адьбу, ці гэты фат, скап. Я не зразумела. Той самы врэк. Можа быць. Можа быць. Тут шо? Вот пакуль не ведаем, куды плыць. Немає ідэй. Не дай не гоніць не пра гэты врэк, кажуць яны, ці...
Что не то? Ла-ла-ла-ла. Ла-ла. А ми зараз де? Так а ми ось зараз просто у якоїсь локації, яка просто надорвана від гэтага адкрытага сусвету, де ми робимо квест. Десь на острові. Я ось думаю, що... Мне кажется, что Фат это пролив. Фат? Может быть. О, а ось і врек. Ну, ти про затонувший корабель, так? Ну, тут бы тоді на гэтай мапе было тоді намальовано. І гэта далей. Я не ведаю. Надо будет потом гайд поглядеть. У нас еще по часу есть 15 хвилин. Давайте побадяемся. Коли просунемся по гэтому, тады просунемся. Коли не просунемся, тады я, может, тады на наступным разе поглядим. Тады, мне кажется, наступный стрим будет в пятницу. Куди там треба нам? Лёша, тебе треба потратить корсары. Какие корсары? Треба потратить корсары? Потратить. Не разумею. Потратить корсары. Корсар это что? Можешь у мапу Full HD заскринить и дослать. В HD заскринить и дослать кому? Тебе дослать? Я не розумію, ВРВ, пробач, я ось тупий зараз. Заскринить. Ну просто мені подається, що це не так тут в уголі працює. Ну я може просто не розумію. Я поспробую прокинути маршрут. Так? Ну файн, файн. Давай я можу тебе, хочеш, зроблю зараз в 12. Коли ти мені погрукаєшся до мене. Гульня корсари. Наш мапу фога, сказать. Не дослать. Що за гульня до корсари? Я не ведаю. Давай я тебе просто Так само гуляешь зараз, чи що? Ты меня тут уже просто мне... Я уже все, я уже поплыл. Давай спочатку ти мені ще раз по пунктах розповіди, що мені треба зробити. Я тебе зроблю, коли я зрозумію. Так я не зрозумію. Що за гульня корсари ті? Воволь, що за корсари? Корсар, я ведаю, є Бордхейм корсар. Так, я ще тут погрукаюсь Юздор. Просто мені подається, десь я тут щось не знайшов. Ось то час це. Треба бути уважливо. Так. Ну як завсёды, something can be signed. Щось ми можемо тут підписати. Може гримуари гэты, що... Фоткай гэтую мапу і дашлі мне, я паспрабую разобраць, што там ядык. Ну добра, все, я зразумеў тады. Давай табе просто я дашлю гэты. Дзе ты ў мяне? У сябрах? З тымі. Чому тут схаваны? Де мы вырве улюблены, вось ты. Send image. Вось табе... Upload image, upload last screenshot. О, гляді, як воно тут робить. Тут є upload last screenshot. Гульня корсар — это старожитная RPG ще від Акела 2007-2008 года про пірату Карибського моря. Я не ведав, ось я не гуляв, тому у мене немає того досвіду і контексту. Я тебе дослав в Steam, коли у тебе буде там час поглядеть, ти можеш туди поглядеть. Ну, я, звичайно, просто роблю простей, я просто йду на ютубчик і гляджу, як хтось до мене вже це проходив, і де там уже захраз. І так далі. Я погляджу, все, файно, домовились.
Дамовіліся. Тады, можа быць, тады я пабягу яшчэ з NPC па хутару, может яны мне да якога следу давядуць. З кім мы яшчэ не гутарылі. Так, а у царквы ніхто, пастора нікога нема. Давай з табой яшчэ пагутарым. Welcome back, Fancy Pants. У 2009 году, калі гуляў у Кацары, першы раз я думаў, я ёбнуўся. Корсары. Чакай, можа я нават і памятаю. Корсары. Корсары 2009 года. Я гуляў сапраўды у казакоў, а Корсары 25 лет пасля. Ага, лепшая расійская гульня. Прокляты дальних морей. Ну ось не, я не гулял такі сеттинг. І там кораблі ад шлюпки до 100 пушечного мановара. Ага, ці мановар. Мановар. Что знайоме. Ну добре, цікаво. Дар будуть поглядіти у оглі, як. Мені тоді було, мабуть, 11-12, 10 так. Ти ж 9? 11-12 тебе було? Ти що? Молодые. Гандлёвыя караваны, контракты, пираты, штурм выспа. Можа быць, гэта лепей за Sea of Thieves, ты мне кажаш по геймплею. As a matter of fact, I do. Так, гэта мы запытвалі. Who is the best fighter? Well, most folks would say it's the Legend of Monkey Island. She lives away out in the forest, though, so good luck getting to meet her. Гэта пра дзяўчыну кажуць, ён таксама у форесце. Nope, I've been forbidden from selling them after the last bunch were used to organize a jailbreak. Мановар — гэта Man of War. Ага, зрозумів. Пішнага Мановара. Зрозумів, все. Дякую за што удакладніў. Гэта ваш всё геймерскі сленг, звычайны, яшчэ і тэкставы. Геймплей быў просто як 3 копейкі. 3 копейкі? Ну, не ведаю. Падаецца, што зараз робяць яшчэ прасцей. Forbidden selling them after the last bunch were used to organize a jailbreak. Who was it that just so happened to come along and buy all my fuses right before that happened? Oh, that's right. You! Ну гэта я фьюз так його не купив, і він зараз каже, що у нього більше не I зосталося. should probably turn you over to the governor for treasonous behavior, but then I'd lose my only customer. Я мог мені ще здати гэтому Вернору, він би мене згубив як кастомера, як клієнта. Not unless you've got something real valuable to use as collateral, and I can already tell by your outfit that. But I do have a few spare notes of credit lying around, if you can get one signed by someone in good standing. Someone like the governor. О, We'll talk. він каже, що у мене є якісь там кредити notes, так? Типу чеки, як це буде називатися. І ось він якраз каже, що щось мені треба підписати. Ось зараз я більше докладно розповіду вам. Там надо був бордель зі шкльондерами. О, так це файно. Може треба логлю поглядіти на це. Там може щось... Надо поглядіти. Со шлендерами это, конечно, файно. Зато у меня валяется некалькі запасных крэдытах векселяў, калі здолееш трымаць подпіс кагосьці з добрай рэпутацыі, кшталту губернатора дрыбага воры. Ага. Вось, ён мне даў, вось, blank credit not received. Зразумеў, sign. Так мне таким чынам можаш даць у крэдыт штосьці. Вось, бачыце, тут нават калі трэба з кімсьці гутарыць, каб тебе далі вось гэты ліст. Ну і бачыце, трохі працунуць. Гандль контрабандыстамі, вайна паміж Іспаніяй, Англіяй, Францыяй, Голландіяй. Все як мы любім. Мы любім, як сапраўдныя мужчыны, ваяваць, заваёўваць землі, хадзіць у бардель са шлёндрамі і гэтыя нашы прыходы рабіць. Ну-ка, давайце-ка.
Де? Не кажи зараз, що я знову не змогу гэта підписати. Ось тут вот place blank credits. Все, пішов нахер тоді. Подписывай. Так, мы подписали за гэтага. За губернатора, все, у меня уже спина отваливается. Треба уже потроху скончивать тут. Да, пойти можно на проветра подыхать. Погнали тады зараз мне дадуть як то займы. Ahoy there, Fancy Pants. Вітання, ось тобі. Welcome back, Fancy Pants. I hope you're not unless you, but I do have a few. Так ось, так я отримав. І що мені з гэтым робити? Я не забрав. Чи я зараз біг, а не ось. Give sign credit notes. Ось, Well, наприклад. I'll be. You actually got it signed. That'll do nicely as store credit. Now take your time and look around. I'm open all hours. А, і зараз я можу взяти якісь речі, так? Purchase, ось, бачите? Restore credit. Все, я взяв. Mighty Pirates Sword Purchased Restore Credit Equip. Що Equip? Я. Equip ось през гэты, да, реч? Так это калі б я Форест бы пайшоў. Там ось з гэтай дзяўчынай бы пазмагаўся. Ну такая шабля есть прашпільная. А все, так? І больше я нічога тут не могу взять. Але я могу взять... да, могу взять. Purchase Robert Chicken. With poly in the middle purchase with store... Що, хутка, так, куди мені... Як ти в Гуглі працюєш? Де? Гэта реч. Як... Що ти робиш? Chicken. Кудись тебе промоцевать тебе потрібно було? Return to me when you are... Здесь есть место, где мы можем это все додать, да? Тебе може не треба. Gold's no good to me. If you want, that's privileged client. Of course, it's also true that they break easily and need replaced. Так, ну давай просто прокликать, может быть, бо... A trade? Maybe the shelves in that old mansion must be packed with all kinds of treasures. Next time you're in the... Ну, гэта подказка была. Подказка, каб атрымаць меч. Где гэты Форест тады? Можа там есть калі бегчы на угару, ёсць якісьці шлях да... на Форест, каб гэтай дзяўчыны пазмагацца. Так, не ведаю. Нават што... шкада, што нават што чекпоінт зараз не спрацуе на кніжцы першай гэтай главы. Давайте, можа паглядзім. Можа я прапусціў. Дзесьці ёсць шлях у лес. Тут не. Не выглядае. Не выглядае. Все, вадзяемся. Мы все крочым. Чого не разумеем. Темно. Роберт Дак. Вот куди його пришпилить? Роберт Дак. І може щось викрасть у когось? А у кого мы можем выкрасть? Кто тягне команду вниз? Кто может дать нам шмат грошей, как мы все ж таки взяли трежер гэтую мапу? Так. Там провидный гэты корабель. Тут шості. Тут тільки один шлях. О!
Що? Ти даєш якісь тагуки? А як ти? Коли я пригаю? Цікаво, цікаво. See here, I... Так, ти нічого не кажеш. Take a seat. Ring the bell. Ring the bell. Segregate. We can dominate. Так, ну нас все равно не пускають тут. Файно. Просто біг сюди дарма, здається. Вона. Може колодіж якийсь треба? Тут є, до этого Роберт Дака щось примотано. Ну, каже, что если как-то скрасть смогу с допомогою этого Дака, можно пойти в краму з кого-то, ну, корчму, і там когось ми можемо використати. Ну, от питання тоді у кого, там всі бідні хлопчики і дівчинки, пірати і піратеси. Піратеси хочуть. Дин-дин-дин-дин. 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 Дин-дин-дин. Дин-дин-дин-дин. Питання. Ще раз усім. Можу тебе? Hey, talk to is. What brings you back to I need to earn peace in What do I funds. look like? An accountant? Because if your accountant has scars and a big pirate hat, it is no wonder you are. Most of the buried treasure around here was dug up long ago by pirates trying to complete the 3 trials. There is hardly anything left to find. Ну, я все равно кажу, There are 3 no триалс trading треба companies робити. here that would offer you a contract. I hear Stan managed to get his hands on a valuable idol, but good luck stealing that. Я чув про Стена, який managed to get his hands of valuable idol. І good luck stealing that. Хто такий I Стен? don't know what else to tell you. Maybe you should just, I don't know, join the circus or something? Ну, я не так само робить намек про те, щоб я мог долучитися до цирка, але ж там все равно ж туман мені перешкоджає зараз. Як підтримати. А хто такий Стен, мені подається? Ось у Стена каже, що можна Idols звінтити, і тоді можна було б це обмінятися з гэтим. Хто Стен? Такий сіт? Ти Стен. Топ пират лидер. Это не Стэн. Здесь и повинен быть Стэн. Кёрст капитан. Это шеф. Давайте ще по NPC тоді сьогодні продажимося зараз, скончить. По іменах просто може я десь не зауважу, хто із них Стэн. Это Манкомб. Він Стэн. Это Коб. Тох Стэн. І може я десь його не зауважив, а він десь може і з'явився, я не побачив його. Хто ще? Може це гэта Кіпер? Може гэта якийсь заведує крамой? Зараз поглянемо. Його ім'я. Ти хто? Talk Citizen Melee. Citizen. Gold's no good to me. Мені кажуть, хто і як його ім'я. Гэта пара. Гэта наш пайчик приваблений. Гэта тумен, просто мен. Карина Стен, сівий фанат Емінема. Алло. Сівий фанат Емінема? Хто? А чому фанат Емінема? То речитатив? Ми сівий. Ось Hi гэта. there, Fancy Pants. Це Storekeeper. Welcome back, Fancy Pants. I hope you brought more money than Мені an кажуть, що гэта Стен.
І гэта ён і ёсць Стэн. У яго не, тады павінен быць быў бы ідол. Closing chests. Тут нема нічого такого корисного. То Стэн. Той, хто наябав партнеру по продажі юзаних кораблів. Так а де його взяти? Ти бачив його в вуглі? Чи ми його... Ну, десь він там був, повинен бути. Десь він наїбав. Я більше NPC-то не бачив в вуглі тут. Или той, хто збіг. На пам'ять, як у рибки гуппі. Той, хто збіг у вуглі. Який був капітан Кока, ось тут сидів. Песенку Стан не чув з Дайда. Не, може чув, але не складно. Я по назвах у вуглі. Ще можна було захраснути. Ні? Файн, я вибрався. По назвах мені складно тебе розповісти, по чув или не чув. І може і чув. І вуглі не занадто в моїй пам'яті все ж тримається речі. Чого більше книг читати і з тих поэмов. Можешь мне дослать в Дискорде, я послухаю. Или у тебя есть намагання меня як-то узбагатить як-то. Не духовно, а как я больше себе культурные светки на себе потягивал. Ну то я зрозумів, що я хотів, намагався сказать. Який Стэн? Ой, подається, що... Ну, у мене вже є шабля. Добре, давайте тоді скончимо. Я, може, погляджу, куди далі треба буде крочити. Наступним разом. Шкода, що прийдеться, мені здається, по офлайн перегулять, бо чекпоінт так не отримали з гэтай нагоди. Десь тут є якийсь NPC, якого ми не побачили в вуглі, де він там. Так, ну-ка. Я навіть прибрав АІМ свой. АВП свою. І тоді протягнемо наступним разом, а вам надирають доброго і доброї середи. Почивайте, завітуйте до стримеров, я не видел, завітуйте на Белтвич, глядите добрые видеогульни, как каже Михась. Глядите, коли ласочка, поставьте подобаечки на Белтвич на резку. І тоді побачимося з вами в п'ятницю. І давайте, я не ведаю, хто застанеться, зробимо невеличкий рейд, нас так не шмат тут зараз собралося, але було б файно, може бути, завітати до когось. Слешера, Михайло Гарези і Слешер гуляють у Takes-Two, малюють могильщик, а Шагрель гуляє у Fallout. Ну давайте, може, для разнообразия як-то, для варіативності пойдемо до Слешера. Рейдом. Рейд Слешер. Буде приємно. І там з Міхасем повітаємося. Слешер. Бай. Всім видатної середи. І побачимося з вами у п'ятницю. Подається все. Всім покуль.